Сярэдняя сям'я сярэдняга мясцовага абывателя, што жыве ў сярэдняй двухпакаёўцы, плоціць за яе ў халодны сезон 80 сярэдніх беларускіх рублёў. Дзяржаўныя прапагандысты радасна паведамілі народу, што гэта вельмі мала. Суседзі, маўляў, плоцяць болей. Гэны цікавы аргумент варта разгледзець у рубрыцы «Шалёныя грошы». Шчыра кажучы, праблемы і заняткі суседзяў у якасці аргумента чалавекам далікатным выкарыстоўвацца не павінны. Ну, але ж не мы першыя пачалі. Найбольшую частку сярэдняй заработнай платы камунальныя плацяжы складаюць ва ўкраіне і ў Літве, адпаведна 50 і 35%. У Польшчы 25%, у Расіі 17%, у Беларусі 11%. Украіна абараняецца, ды і Расіі тая вайна здароўя не прыбаўляе. Давайте не будзем іх разглядаць. А сканцэнтруемся на сямейных бюджэтах у Беларусі, Польшчы і Літве. Яны ж, напэўна, не аднолькавыя. У Літве сярэдні памер сродкаў, которымі распараджаецца сярэдняя сям'я, складае 2500 беларускіх рублёў. У палякаў бюджэт паболей – 3600 беларускіх рублёў. Праўда, у іх сярэдні памер сям'і большы за наш, але не настолькі, каб прапорцыю змяніць. Тутэйшы бюджэт 1080 рублёў. Такім чынам, у палякаў застаецца пасля разлікаў з камунальшчыкамі па 900 рублёў на чалавека. У літоўскай сям'і 360 рублёў на чалавека, а ў нашай 333. Ну і натуральна, што з гэных грошай прыйдзецца яшчэ шмат за што плаціць. Сувязь і транспарт, здароўе і адпачынак – усё цягне сваю капейчыну. Але і дапускае магчымасць рэгулявання ў шырокіх межах. А вось ежаю гэтак не паманіпулюеш. Тут прасторы дзеля манеўру лічы, што няма. Таму сярэдняя беларуская сям'я аддасць на аднаго чалавека на ежу 135 рублёў, а сярэдняя літоўская – 130. Польская сям'я, каб пракарміць аднаго чалавека, аддасць 216 рублёў. Каб не блытацца, давайте палічым усё гэта ў малаце. Дзеці ж яго любяць. У літоўца атрымаецца 85 літраў малака, у беларуса 95, а ў паляка цэлых 110. Варта прытым не забывацца і пра іншыя прадукты, іх якасць і разнастайнасць. То жывем мы з улікам сказанага, крыху горай за літоўцаў, але ўжо адстаем ад палякаў. Ну а як на маю думку, то дасягненнем у дзяржаве з'яўляюцца высокія заробкі, а не малая камуналка. Зарабляйце на здароўе.